Вітаю, шановні! Мене звуть Віталь Червінський, і ви на каналі «Розмова об воєнній історії Білорусі». Ведаєте, коли б починав гэты проект, то менш за все думав про матеріальне. Мета була, як мага хутчэй распрацаваць адмысловый курс воєнной гісторыі беларускага народа, каб падштурхнуць асобы адказных за ваенную адукацыю ў Беларусі да разумення неабходнасці стварэння такой вучэбнай дысцыпліны ў ваенных ВНУ Беларусі. А гэтага вельмі-вельмі бракуе, асабліва зараз. Кажу вам з усёй адказнасцю, як былы выкладчык ваенной акадэміі, дзе я на працягу 7 гадоў выкладаў ваенную гісторыю. Контент, які я ствараю на канале, не носіць забаўляльнага характару, абмежаваны рамкамі адукацыйных мэтаў, але не пазбаўлены эмоцый і жартаў. Цяпер пра сутнасць майго звароту. Пра матэрыяльны бок. Ну, на жаль, не знайшоў беларускага заменніка такім салодкім для вуха і прыемна цяжкім для кішэні замежным словам, як спонсор, патрон, мецэнат. Таму буду выкарыстоўваць менавіта гэтыя тэрміны. На канале ёсць такая кнопка «Спонсіраваць». Калі вы націскаеце на яе, то матэрыялізуеце сваю ўдзячнасць за маю працу. Вось як гэта выглядае на Ютубе. Там тры ўзроўні. Дзякуй, шчыры дзякуй, найвялікшы дзякуй. Існуе і другі спосаб, вельмі падобны. Гэта вэб-сайт Patreon. Там замест слова «спонсор» выкарыстоўваецца тэрмін «патрон». Там таксама тры ўзроўні падтрымкі. Гэтыя дзве пляцоўкі даюць магчымасць штомесячна ўзнагароджваць аўтара за праведзеную працу. Што атрымліваюць спонсары і патроны наўзамен? Лучший падарак, па-моему, мёд. Это і ослік сразу паймёт. Ведаю, што па негалосных правілах для такіх асобаў дадаюцца нейкія бонусы ў выглядзе адмысловых значкоў, дадатковага контэнту. Напэўна, гэта важна і правільна. Але ж галоўнае гэта веды, новая інфармацыя і ўзрастанне нацыянальнага гонару за сваю мінуўшчыну, які вы можаце атрымаць пасля прагляду. Так? Давайце дамовімся, я не буду выдзяляць сваіх гледачоў і слухачоў па нейкаму адмысловаму ранжыру. Аднолькава ўдзячны буду як за падабайкі і каментарыі, так і за пералічаныя сумы. Адзіным рэальным бонусам для тых, хто мае магчымасць стаць спонсорам або патронам там трэцяга найвышэйшага ўзроўню, магу прапанаваць сваю апошнюю кнігу. «Беларусь у войнах Расійскай імперыі, асобы і падзеі». Ну, зразумела, што з подпісам аўтара, спадзяюся, што пошта даставіць яе ў любую кропку свету. Акрамя двух спосабаў матэрыяльнай падзякі, пералічаных вышэй, існуе яшчэ адзін, вельмі просты і хуткі. Перавод грашовых сродкаў на картку. Реквізіты нядаўна змяніліся, таму тых шчодрых людзей, ну, назовем іх мецэнатамі, якія дзячылі мне за працу такім спосабам, прашу быць уважлівымі. Усім шчыра дзякую за ўвагу і падтрымку. Найвялікшая падзяка за дапамогу спонсарам, патронам і мецэнатам. Усё будзе як трэба. Гонар маю. Да хуткай сустрэчы на чарговай лекцыі размовы.